Добрый день! Я желаю рассказать вам об герое Советского Союза Сеабандове Саманде Алевичу, який представлений на экспозиции Великой Отечественной войны историко-краєзнавчому музеї школи. Саманд Алевич родом з вёски Асанжан, что у сучасной Турции. По национальности был курдом. Вучыўся у Ленинграде, уступил у парту. Был первым секретарем Алагецкого райкама у Армении. Калі пачалася война, ён пайшоў на фронт. Удзельнічаў у баях на Заходнім, Бранскім, Першым, Другім, Трэцім беларускіх фронтах. Был двойчы паранены. Падчас аперацыі Багратион ён займаў пасаду намесніка камандзіра 755-го стрелкового полка па палетчасцы. Полк уваходзіў у склад 217-й стрелковой дывізіі, якая адзначылася пры вызваленні Свіслацкага района. Камандзір дывізіі Мікалай Павлович Масонаў аддаў жыццё падчас вызвалення Свіслачы ад акупантаў. Пасля вызвалення Беларусі савецкая армія перайшла ў наступленне ў Польшчы. Тут Саманд Алевич асабліва адзначыўся пры баях за плацдарм на левым беразе Нарыва каля вёскі Звонс. Группировка Червоной армии мужно отбивала контратаки нацистов. Вынікам стало знішчэнне 250 солдат и офицеров вермахта. Были подбиты 2 танки. Саманд Алевич асабіста знішчыў 15 немецких солдат. На заключным этапе войны прымаў удзел ва ўсходне-прускай аперацыі. Тут дивизия захопила моцно умацаваны город Браунсберг. Группировка вермахта трапила у окружение и была ликвидована. Тут, каля Балтыйскага мора, скончыўся баявы шлях нашага героя, и ён трапіў у запас. За узорнае выкананне абавязкаў Саманд Алевич атрымаў званне Героя Советского Союза. У пасляваенны час Саманд Алевич вёў актыўную грамадскую дзейнасць. Был наместником министра сельской господарки Армянской ССР. Двойчы абіраўся депутатом Верховного Совета СССР. Яго перу належыць паэмы на курдскай мове «Сеабанд і Хаджер. Шчаслівае жыццё». Таксама ён склаў армяна-курдскі слоўнік, чым садзейнічаў папулярызацыі курдскай культуры. Пражываў Саманд Алевич у Ереване. Тут у 1998 годзе ён і памёр. Уражвае тое, як мужна і самаадданна людзі розных прафесій і народаў змагаліся супраць нацысцкай пагрозы. Многія з іх загінулі на чужой зямлі, змагаючыся дзеля чалавецтва, і мы вечна будзем памятаць іх ахвяру.